Мяне трасца ў бок нічому жыццё не навучай. Про розніцу розкажи. Засмучана, тужлівая, цямлівая, сумная. У такім складзе гурт уже не існуе. Я не хацеў бы так драматызаваць. Ты просто на раздарожжы. Запрашаю з сабой, але ўсё не аддам. Што гэта такое? Мутнае вока. Кастанеды ў руках з Бібліі. Я вітаю вас, Євген Дмушка. Я вітаю вас. Добрый дзень. Мы вырашылі з вами трохі паразмаўляць. Вось 1,5 месяца назад. Тады давай адразу на ты. Ну давай на ты, добра. Да, дамовіліся. Выбачай. Вы выдалі свой новы рэліз, новы альбом. Ёсць такая штука. Вось хацелася, каб ты крыху распавёў пра яго. Я разумею, што метро вы запісалі ў 2018 годзе. 18. Таму такое заканамернае пытанне ўзнікае, чаму так доўга вы ішлі да новай працы? Ну, па-першае, тое, што ты пералічыў паміж метро і антыдэпрэсанты, яшчэ ёсць буйны сінгл «Голад», і яшчэ быў калядны сінгл «Сольны свята». Гэта, канешне, не так шмат, але таксама мы нейкі спажытак свайму слухачу давалі. І, дарэчы, сінгл «Голад» я лічу найбуйнейшай, найцікавейшай працай МВ ўвогуле на ўсю гісторыю. «Голад». 2021 года сінгл. А чаму доўга рыхтаваліся антыдэпрэсанты? Ну, слухай, лепш доўга, чым ніколі. Відавочна, што мы, хлапцы, мы ўсе папрацавалі як след над ім. Я мушу пералічыць людзей. Васіль Сідарок, Алесь Ільін, Алесь Кавалёў, гукарэжысёр Юрась Купрэвіч, Роман Сухоцкі, адміністратарка Алеся Васенда. Гэта ўсё людзі, проста без якіх гэтыя антыдэпрэсанты, як і папярэднія працы, былі проста немагчымыя. Я просто абавязаны гэтым людзям просто дашчэнту. Ну я так разумею, што ў такім складзе гурт уже не існуе. Гурт «Мутнае вока» на сённяшні дзень у такім складзе не існуе. Але відавочна, што я буду працаваць над тым, каб назбіраць новы склад. Канешне, ніхто не заменіць ні Васіля Сідарок, ні Алеся Ільіна. Але з басістам я ўжо пазнаёміўся, і мы рэпетуем, кантактуем. А вось месца гітарыста я не ведаю, хто прыйдзе на месца Васіля. Гэта дуже давядзецца папрацаваць гэтаму чалавеку, каб займець гэтае месца, таму што Васіль проста і душа, і рухавік гурта. Вы засталіся з бубначом? Ну, мы засталіся з Алесем Кавалёвым. Да, толькі. Ага. Ну, гэта ўжо вельмі выдатна. Хацеў запытацца асабіста ў цябе, які сэнс ты ўкладваеш у назву «Мутнае вока»? Вось, калі гурт толькі пачаў існаваць і сёння. Што гэта такое? Мутнае вока. Я не буду зараз па 100 разоў казаць пра тое, што некалі ў Менску так называлася кавярня карчма «Мутнае вока». На сённяшні дзень я гэта абмалёўваю так, што гэта фальклор. Гэта фальклор, гэта слэнг, гэта народная мянушка. Гэта ўчэпіста. Ну, слухай, гэта такі валацуга, што гэта? А ў мяне ўвесь час такое пытанне. Чаму ўсяму народу нармальна называцца мутнымі? А назваць так ансамбль ненармальна. Гэта сленг, які падразуменьвае абагульненне усенароднае. І ў поперак сваёй назве я б хацеў падкрэсліць, што «Мутнае вока» паводле сваіх тэкстаў і музыкі, свайго носьбіту, сваёй мэтанакіраванасці, сваёй субкультуры, у сваім кантэксце, тое, што мы неслі. Гэта наадварот, гэта супярэчыць таму, каб не быць мутным. Это кажа табе, чувак, выйдзе за межы камфорту, не будь мутным, не будь п'янлівым, не будь тужлівым, не будь дашчэнту самотным, працуй над самім сабой, укладай у самога сябе. І ты пабачыш, як навакольны свет зменіцца за кошт цябе, калі ты пачнеш змяняцца. Я просто да таго вяду, што «Мутнае вока» гэта жарт. Успрымаюць гэта проста як жарт, як слэнг. Ёсць там у Канадзе слэнг «Найклбэк». Не ведаю, адваротны бок манеты, неяк так перакладаецца «Найклбэк». Но «Мутнае вока» гэта таксама слэнг, толькі беларускі, атабарыўся на беларушчыне. «Мутнае вока». «Мутнае вока», засмучанае, тужлівае, цямлівае, сумнае, там, не ведаю, якое заўгодна, часам дэпрэсіўнае. Але чалавек, які не скрывае сваю дэпрэсію і не скрывае сваю самотнасць, гэта натуральны чалавек. Калі смяешся, смейся. Калі ясі як след. Калі сумуеш, сумуй як у апошні раз.
А мутнае вока гэта тое, кем быць не трэба. Гэта, ну, абуральная назва мянушка такая. А ты аддзяляеш сябе ад свайго лірычнага героя? Не, Ці гэта нейкае непарыўнае цэлае? гэта Вось ты і твой лірычны герой. лепш, чым ты, ніхто б не выказаўся. Гэта менавіта непарыўнае цэлае. Таму тое, як мы жывем, ну, я буду казаць за сябе, тое, як я жыву ў побытавым жыцці, тое самае вобразы я пераношу на сцэну. Гэта, то бок, не сфабрыкаваныя нейкія вобразы штучныя, не наіграныя там эмоцыі. Гэта насамрэч і яно і ёсць. Там, калі чувака, ты абліваешся вадою, калі ты разбіваеш ушчэнт мэблю, ці стул, ці гітары, там, калі ты падаеш у залу з гледачамі, ну, гэта ўсё натуральныя эмоцыі. І па тэксце, і па музыцы гэта ўсё тое, што перажываецца ў рэальным жыцці. Не, ну просто твой лірычны герой застаўся там у 14-м годзе, у 18-м. Ну, чаму Вось застаўся? у песнях. А ты ж мяняешся ўвесь час. Жыццё, яно бяжыць наперад, і ты Ну, мяняешся сам. Ну, слухай, герой мой таксама канфігуруе, змяняецца з цягам часу ад працы да працы, ён таксама змяняецца. Ты паслухай голад і які-небудзь малінаўскі блюз трасца ў бок. Гэта ж проста абсалютна дзве розныя штукі. Я проста кажу простое, ну, расцем мы, гадуемся, змяняемся. Мы не змяняемся як асобы, калі ў нас ёсць там свае перакананні, свой характар. Але, ну, мы свае скілы, так бы мовіць, над імі працуем. Так же самое і з песнямі. Ёсць стрыжань, ёсць почерк. Тое, што ўзята за падмурак, за аснову. Ну, а голас ты ўжо асабліва так і не зменіш, і гэта і ёсць почерк. Я пытаюся, чаму? Вось просто як твой лірычны герой і ты асабіста адносіцеся да жаночага пола? Аднолькава ці па-рознаму? А вось тут ты маеш рацыю. Мой лірычны герой, калі ён існуе ўвогуле, ставіцца да жанчынаў не так, як я асабіста ў побытавым жыцці. Таму што... Пра розніцу раскажы нам. Ну, Якая наш лірычны герой «Мутнае вока», я не хацеў бы так драматызаваць, мы ўсё ж такі не ў тэатры, я не актор, лірычны герой. Ну, добра, калі мы ўжо ўзнялі такую тэму, дарэчы, цікавая, ніхто такое пытанне не задаваў, дык вось я да чаго вяду. У песнях наш герой, я буду падагульняць наш, таму што гэта не толькі мае песні, гэта нашага цалкам фул-бэнда, нашага ансамбля песні, гэта наша агульная праца ўсё ж такі, невзираючы на тое, што аўтар тэкстаў я. Нашы лірычныя героі ставяцца да жанчынаў абсалютна не так, як большая колькасць з нас і як менавіта я у паўсядзённасці. Таму што ў песнях, ну, это ўсё ж такі романтыка. Ён романтык, ён бунтар, ён і шануе, і шкадуе, ён можа і ахвяраваць, ён можа і испытваць эмпатыю. А ты інакш, да? А ў побытавым жыцці я просто такое боўдзіла, што мне лепей паляжаць на канапе, пачытаць кніжку, паглядзець кінастужку, пасноўдацца па вуліцы, пакарміць коцікаў, паслухаць музыку, наведаць басейн, ды проста сядзець на кухні, паліць цыгарету з кавай, проста не рабіць нічога, утаропіўшыся ў столь. Ну і калі казаць па шчырасці і грунтоўна, ну я не ўмеў ніколі развітвацца прыгожа з жанчынамі. Дзяўчатамі я ніколі не ўмеў. Вось ёсць такая класная рыса, прыгожа ўмець сыходзіць. Прыгожа ўмець сыходзіць таксама трэба ўмець, а я не ўмею. Я ніколі не развітваўся, не пакідаў адносіны, не выходзіў з іх прыгожа. Заўжды гэта быў нейкі гвалт, гармідар, непрыемныя акалічнасці. Ну, то бок ты сам пацвердзіў, што ты адрозніваешся ад свайго лірычнага героя. Калі казаць пра жанчын, пра асабістыя зносіны між сопку, ну, ёсць нешта такое. Мы ўсе людзі, ўсе мы робім памылкі. Мяне трасца ў бок нічому жыццё не навучае, я навучаюся толькі на ўласных памылках. Хорошо гэта ці блага, ну, ўжо як ёсць. Добра, вось ты казаў, што тэксты песень пішаш ты асабіста, ну і гармонію, напэўна, ты. Мне проста цікава, які ўнёсак кожны музыкант прыносіў у гурт, у песні, у альбомы. Гэта цяжка пераацаніць, таму што Алесь Ільін, Васіль Сідарок, ды, уласна кажучы, Алесь Кавалёў, і нават гукарэжысёр, які выступаў гукаінжынерам Юрась Купрэвіч, вось гэтыя ўсе чацвёра-трое людзей, яны проста ў складніку, яны і самі кожныя паасобку таленавітыя.
просто гениальныя людзі, але яны зрабілі ну, такую дыхтоўную працу. Ну, гэта і ёсць мутнае вока, уласна кажучы. Потому что без гэтых музыкаў, ну, гэта просто будзе Барт Мушка, які просто будзе сядзець з табой тут на зэдліку з гітарай ці на кухні. Ага, Гэта прафесійныя музыкі. Ведаеш, я і з дзяцінства ад самага падлеткавага ўзросту лічыў. Я наўмысна не скончыў ніякую музычную установу, таму што я, конечно, заходзіў і ў навучальні, і ў кансерваторыі. Просто глядзеў, ну, я для сябе ўцяміў, што я не хачу стаць пятай скрыпкай у трэцім шэрагу. Лепш я не буду ведаць нотаў нават, і нават не ўмець табулатуру чытаць. Але я пакладу свае сілы, усе свае намаганні, увесь свой час і энергію жыцця ў тое, каб напісаць, зрабіць нешта непаўторнае, нешта ну, па-дылетантску, але зрабіць гэта будзе натуральна і шчыра. А вось музыкі, астатнія атачэнне хлапцоў, груба кажучы, будуць працаваць на тое, каб зрабіць з гэтай рэзынкі дыямент. За табой толькі словы і гармонія. За мной толькі словы і Я мелодыя. разумею, а цяжка гэта все прыдумляецца. Вось Леонард Коэн пісаў песні вельмі доўга. Боб Дылан там пісаў просто за 15 хвілін. Як у цябе гэта адбываецца? Вельмі доўга і марудна. Я магу одну песню пісаць летом. Да? Летом магу пісаць одну песню. Я магу напісаць досыць чарнавікоў, цэлы стос, просто цэлую халеру, шуфляду непатрэбную. А просто потым вышукаць адтуль. А як ты разумееш, што вось гэтыя словы стануць А я песняй? записываю на дыктафон, потым хаджу сноўдуюся па вуліцах, у навушніках пераслухоўваю. І калі мяне праз тыдзень, праз два гэта яшчэ ўстаўляе, ну, значыцца, з гэтага гаўна можна нешта лепіць. Так атрымліваецца, што творчасць мутнага вока гэта калектыўная творчасць. Як у любы ансамбль. Хацелася б запытаць пра твае планы. Па-першае, я так разумею, ты хочаш сабраць калектыў, знайсці людзей, з якімі і будзеш далей працаваць. Мы будзем чакаць новы альбом. А калі ён выйдзе зноў праз 6 гадоў ці раней, залежыць ад таго, як ты збярэш новы калектыў. Я так правильно разумею, да? Мне б не хацелася б зараз раскідвацца гучнымі фразамі. І, насамрэч, я просто не магу кінуць усё на паўшляху. Ты не можаш кінуць свайго лірычнага героя, так разумею. Я не магу кінуць агульную працу на паўшляху. Ведаеш, што мяне прачынаецца кожнай раніцай, кожны дзень? Што мне надае сілы ўзняцца з ложку? Я кажу сабе: чалавеча, ты сваю лепшую песню яшчэ не напісаў. Я гляджу ў люстэрка і кажу сабе: это ніхто, і зваць цябе не я. Я не магу пакінуць усё на паўшляху, пагатоў, калі апошняя праца адбылася настолькі моцнай і яскравай і шчырай. Часткова новы склад давядзецца яго сабраць, і я ведаю, што гэта будзе патрабаваць вялікіх намаганняў. Ну, на гэтым жыццё не скончваецца. Людзі разводзяцца, пакідаюць сем'і, заводзяць новую сям'ю. Людзі пераязджаюць, займаюцца міграцыяй, проста перагортваюць сваё жыццё дагары нагамі. Чаму мы не можам сабраць новы фул-бэнд? Чаму я не магу падшукаць музыкаў? Таму што гэта ўсё той же самы голас, гэта ўсё той же самы тэмбр, гэта ўсё той же самы лірычны герой, цэлы носьбіт лірычных герояў. Гэта людзі, якія, ну, няхай іх не так шмат, допустим, нашых падпісантаў, слухачоў, але гэтыя людзі, якія таксама чакаюць ад цябе нечага. Я не ўмею не пісаць. І учора, калі я прагульваўся перад нашым інтэрв'ю, я сам сабе прыдумаў такі выраз і нават запісаў яго на дыктафон. Я нават хачу яго калі-небудзь укараніць у якую-небудзь песню ці проста ў маналог. Усё, што я маю, гэта нішто, запрашаю з сабой, але ўсё не аддам. Патыхае кастанедай, не? А ты не хацеў бы паспрабаваць нейкі новы фармат? Хацеў бы. Хацеў бы, увесь час я захапляўся электроннай музыкай, і блюзам, і трып-хопам, і рознымі такімі замалёўкамі, фастрыгаваннямі электроннай. Можа запрасіць нейкую дзяўчыну у калектыў? Была дзяўчына ў 10 годзе на клавішчах, гэта быў у якасці вакалісткі, ці бэк-вакал, ці вакалісткі. Я думаю, што гарантавана ў студыйных умовах магчыма ўсё. Нават негрыцянскі хор запрасі, калі маеш рацыю і магчымасці. У студыі можна рабіць усё натуральна. Можна і струнныя, і віяланчэлі прапісаць, і электроніку, і дзяўчат, і хлапцоў, калі гэта Я проста бачу, што ты на такім раздарожжы, што ты можаш прыйсці і немаведама да чаго. Я нават думаю, можа сабраць другі праект пад іншай назвай, але проста ўвесь час мяне спыняе тое, што нават калі я зберу нешта іншае і назаву гэта нешта іншае па-іншаму,
Ну яно нават і адной сотай адсоткаў не назбірае таго, што зрабіла за сваё жыццё мутнае вока. Слухай, гэта толькі збоку так падаецца, што ну быць там беларускім музыкай это там клёва, там гэта хобі, там ну узяў гітарку, там пайграў, там песню запісаў, там выступіў, там съездзіў. Гэта адданая праца, якая патрабуе матэрыяльных сродкаў таксама. А адкуль іх браць? Раней мы давалі канцэрты, а цяпер не даем, адкуль я іх буду браць. Пахаваць сабе на будоўлі, быць кур'ерам, там стаць дробязь енчыць для метро, ну, што ці атрымліваць новае адукаванне, а калі праз год настане 2025 год і гэтае адукаванне, якое атрымаю, будзе тут не да месца і будзе нелегальным, ці будзе просто абкладзецца нейкімі падаткамі. І што тады я буду зноў вымушаны мяняць сябе і новую спецыялізацыю шукаць? Што стаць фрэзероўшчыкам ці трубы пракладаць мне, ці што настаўнікам быць. Я з 12 год песні пішу, я больш не халеры нічога не ўмею рабіць. Толькі музыкай і толькі гэтым ты і хочаш займацца ў жыцці. Ну хацелася. У ідэале хацелася. У ідэальнай краіне хацелася б займацца музыкай, хаця б мець сваю кватэрку, там аднапакаёвую, там зарабляць, здымаць і аплочваць у ідэале. Завесціся жонкай і ў перспектыве, канешне, дзецьмі. Гэта ў ідэале, але мы не жывем у ідэале. Я кожны раніцы прачынаюся і кажу Богу дзякую за тое, што я прачнуўся, і цвяроза, і рукі, і ногі, і тут усё на месцы, і галава, і валасы. Вось прям так. Ну, акурат так. Раней жыццё было больш буйное і стракатае, і больш падвержанае рызыцы, чым сёння. Сёння ўсё больш так менш, як у людзей. Вось гэтае стракатае жыццё дапамагала тебе пісаць вершы, песні, музыку? Я думаю, што гэта была неад'емная частка працэсу. Ведаеш, я не думаю, што Віктор Цой, допустим, усяго толькі допустим, я не думаю, што Віктор Цой з усёй павагай стаўлення да ягонай творчасці, я не думаю, што Віктор Цой, допустим, быў на сцэне ў Чорным адзін, а на кухні там з жонкай, з сябрамі, са сваякамі паводзіўся сябе неяк іначай. Я думаю, што ён тое, што адчуваў, тое і спяваў. Што спяваў, тое і адчуваў. Так жыццё і пражыў, і гэты падарунак даў усім людзям. Ну, гэта толькі маё меркаванне. Можа, зараз нас нехта прыглядае і кажа, што за трасу ты несеш. Это толькі маё меркаванне. А як ты бачыш, ты хочаш пісаць вялікія альбомы там? Ці ты хочаш проста, як сёння ўсе робяць, па адной песні, па сінглу рабіць? Ёсць ли сэнс рабіць вялікія альбомы сёння? Для цябе? Ці гэта вось проста фармат EP, 5 песен і дастаткова? Таму што час вельмі хутка змяняецца. Мы змяняемся разам з ім, і тое, што мы пішам, вось гэтыя песні, можа, яны ўжо не будуць актуальнымі праз тыя паўгады ці год, як мы іх выдадзім. Я разумею, пра што ты, гэта зараз праблематыка сучасных пакаленняў, сучаснага часу, як мне падаецца, кліпавае мысленне, яно так называецца правільна, калі я не памыляюся. Калі ўвага не затрымліваецца больш, чым на 10-15 секундаў на карцінкі, ну, мне падаецца гэта гаўном натуральна. Ты у сучаснага падлетка запытай, калі ён апошні раз якую-небудзь друк трымаў у руках сваіх кніжку. Ці пазазіраў ён куды-небудзь апрача свайго смартфона. Не, я думаю, старпёраў адразу ператвараемся. Я думаю, што на вайне ўсе сродкі хорошыя. Я думаю, што на вайне ўсе сродкі хорошыя. Будь гэта лонгплей, будь гэта песня, будь гэта чвэрть песні. Калі гэта месендж, ён дакладны, шчыры, якасны, прафесійны і з душою, ён мае месца на жыццё. І неважна, гэта 5 песен ці 15 песен. Просто, ну, хто ў нашы дні будзе праслухоўваць лонгплей з 14-12 песен? Ну, я аб гэтым і пытаюся. Ёсць ли сэнс? А можа быць, ведаеш, я з такімі меркаваннямі, думкамі сустракаліся ў каментарах пасля антыдэпрэсантаў. А чаму так мала? А нехта кажа, а я там і да паловы не даслухаў. Таму тут у кожнаму не дагадзіць. Ты рабі так, каб табе падавала. Ну, вось вы ў дэпрэсантах, дарэчы, намяшалі многа ўсяго. Там много музычных плыняў і так далей. Немного музычных плыняў. Все адно гэта назвалі постгранжам. Ну, назвалі. Той, хто ведае, разбіраецца ў музыцы, той гэта чуе і адчувае. Што б ты хацеў яшчэ замяшаць? Можа, прынесці нейкі
ну я не ведаю Авангард. рэчытаціў, рэп, ты б не хацеў гэта паспрабаваць? Я просто вярнуся зноўку да новага фармату. Я не умею так хутка лямантаваць для рэпа. Просто ты на раздарожжы, я бачу, і мы з табой размаўляем, і можа быць што загодна ў будучыні. Мы з табой размаўляем, а ты не адчуваеш у чалавеке стрыжань? Не, я чую. Стрыжань? Стрыжань ёсць, Падмура. добра. Стрыжань Яўгена Змушко мы толькі што... З мушкі. З мушкі. Па мянушцы з мушка. Выбачай. Це не мянушка, а Це прозвішча... прозвішча. Це прозвішча майго бацькі. Ад бацькі, да? Ягонага бацькі. Ягоны. А, дарэчы, у 16 год, я, калі фармаваўся першы пашпарт, ледзьве не ўзяў матчына прозвішча. А мне так не падабалася ў школе. Рок-зорка была насіла якое прозвішча бы зараз? Степанов. Степанов. Ну, Змушко неяк... Змушка, ну, а мне гэтай змушкі, мянушкі, гаўнюшка, ну, мне так в школе дасталося настаўніцы, асабліва новай настаўніцы, калі бралі часопіс, як просто не выклікалі да дошцы. Ну, таму мне гэта было так абуральна, а цяпер, ну, з цягам часу прызвычаюся, і дзякую Богу, што я захаваў свае карані. Я ганаруся сваімі каранямі, хаця дашчэнту іх, канешне, свае дрэва не вывучаў, хаця дарэмна. Ну, змушка, ну, беларуска-польскае паходжанне. Клас. Давай зараз бліц. Трасца ў бок, як я ненавіжу бліцы. Ну, паспрабую. Кабэйн ці гіп-поп? І гіп-поп. Гэта кажа чалавек, который перайграў вялікую колькасць трыб'ютаў Ну, Кабэйна. і гіп-поп гэта перша крайніца. Добра. Кінастужка Trainspotting ці Рэквіем па мары? Trainspotting. Сталіца ці правінцыя? Сталіца. Быкаў ці Караткевіч? Караткевіч. Вясёлка ці Сцюжа? Сцюжа. Сцюжа і слота, і дождж. Кастанеда ці Біблія? Кастанеда ў руках з Бібліі. Млечны шлях ці трамвайнае кальцо? Трамвайнае кола. Ты ўпэўнены? Упэўнены. А што бы выбраў твой лірычны герой? А як скончым, я яго запытаю. Не, насамрэч усё пад настрой. Ну, люблю трамвай. Класны гарадскі транспорт. Ну, давай на гэтым скончым. Ну, давай на гэтым. Было прыемна паразмаўляць. А мне вельмі. Я жадаю, што цябе знайсці новую музыкальную сям'ю. Я вельмі на гэта спадзяюся. І табе вялікі дзякуй за тое, што задаў усе гэтыя пытанні і не задаў нічога правакацыйнага. Я б не здолеў адказаць. Добра, дзякуй. Дзякуй вялікі вам.